Якая дапамога патрэбная 14 вызваленым палітвязням і іх сем'ям, колькі грошай трэба, каб распачаць жыццё з нуля ў новай краіне? Ці ёсць прыкметы змяншэння ўзроўню рэпрэсій у Беларусі пасля візіту прадстаўніка прэзідэнта ЗША да Лукашэнкі? Добрый дзень, тут Ганна Соўць, гэта Пік Свабоды. Пра гэта ўсё мы пагаворым з сузаснавальнікам фонду салідарнасці Байсол Андрэем Стрыжаком. Добрый дзень, Андрей. Добрый дзень, Ганна. Ну і самае першае пытанне паводле вашых крыніцаў Беларусі. Ці спыніліся рэпрэсіі ў краіне пасля вызвалення 14 палітвязняў? Ці хаця б якія ёсць прыкметы змяншэння ўзроўня рэпрэсій? Як і пасля апошніх ітэрацый вызваленняў нічога не змянілася. І сітуацыя выглядае такім чынам, што звароты да нас ідуць у стандартным аб'ёме для летніх месяцаў. Тут таксама працуюць адпачынкі, таму што сілавікі сыходзяць у адпачынкі, і ясна, што працоўных рук у іх троху менш, і ўлетку заўсёды ідзе такое невялічкае прасяданне па ўзроўню новых кейсаў, якія з'яўляюцца ў Беларусі, але з верасня яны пачынаюць зноў новых і новых хапаць, так што летам хутчэй ідзе дапрацоўка па старых гісторыях, і таму ёсць такая сезоннасць у гэтым рэпрэсіўным апараце. А як бы вы ацэнілі чэрвень, ён яшчэ не скончыўся паводле просьбаў пра эвакуацыю з Беларусі ў параўнанні з іншымі месяцамі, ці з годам таму? Тут фактычна без зменаў ад пачатку года у нас прыблізна 15-20 кейсаў эвакуацыі на месяц. Гэта тыя людзі, якія канкрэтна ўжо даходзяць да выезда. Зваротаў заявак, канешне, значна больш. Людзі цікавяцца магчымасцямі, якія ёсць, якім чынам можна пакінуць краіну, і часта гэта бываюць нейкія неэкстранныя сітуацыі. Але вось калі казаць ужо канкрэтна пра рэалізацыю, пра рэалізаваныя эвакуацыі, то ў маі месяцы іх было 16 за месяц. Паглядзім, колькі будзе. Мы маем трошки праблемы з сувяззю. Я спадзяюся, зараз яна адновіцца. 14 палітвязняў, у тым ліку Сяргей Ціхановскі, блогер, муж лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі Святланы Ціхановскай, былі вызвалены ў выніку сустрэчы Аляксандра Лукашэнкі са спецыяльным прадстаўніком у пытаннях Украіны прэзідэнта ЗША Дональда Трампа і Кітам Келагам. І гэта 14 чалавек, яны ў розным узросце, яны ў розным псіхічным і фізычным стане выйшлі з вязніцаў, і цяпер яны будуць пачынаць сваё жыццё літаральна з нуля. І я вот зараз прапаную, пакуль у нас адновіцца сувязь з Андрэем Стрыжаком, паглядзець, што расказалі гэтыя людзі журналістам Свабоды. Я вельмі выбачаюся, у нас трошки праблемы з сувяззю. Зараз вяртаецца Андрэй Стрыжак. Гэтае відэо мы пакажам вам пазней, і мы чакаем. Сітуацыя такая, гэтыя людзі, грамадзяне іншых краінаў, яны з'ехалі, а людзі, якія вот зараз знаходзяцца ў Літве, гэта і Ігар Карней, Наталля Дуліна, і спадары Шэліх і Балахонаў. Яны не мелі практычна нічога з сабой, ніякіх рэчаў, яны не мелі нават патрэбных дакументаў, і яны все знаходзяцца ў траўмаваным стане, у тым ліку Сяргей Ціхановскі, пасля таго, што перажылі за кратамі. Такім чынам, все-таки давайте паглядзім, што яны расказалі журналістам Свабоды адразу пасля вызвалення. Вы знаете, очень вот сейчас я чувствую себя очень опустошенной и потерянной. Потому что, с одной стороны, я, конечно, очень многих увидела. Это прекрасные лица, это мои родные, любимые лица. И я как будто бы перенеслась на несколько лет назад. Но то, как это было сделано, для меня это, вот как будто бы мне взяли и просто у меня убрали волю мою. Это было сделано совершенно не по моей воле. И я поэтому, конечно, очень подавлена этим. Ни о чем таком нам не говорили. Я никогда не подписывала, не писала ни ходатайство о помиловании, не признавала вины. То есть я уже официально, даже по требованию администрации колонии, я написала даже бумагу, чтобы от меня отстали, от них отстали, что я категорически отказываюсь подавать ходатайство о помиловании президенту Республики Беларусь Лукашенко Александру Григорьевичу. Вот такой текст я написала, подписала, и от меня отстали. И когда приехали, вернее, получилось это так, что наши оперативники, которые
курирует наши отряды. Пришел один из оперативников, сказал мне забрать все мои вещи, я это сделала. Возле контрольного пункта есть помещение, куда меня привели. Я сидела отдельно, вещи были отдельно. То же самое случилось и с другой осужденной Галей из другого отряда. Мы с ней хорошо друг друга знаем. И вот мы с ней сидели и ждали, что будет. Наши вещи стояли в другом месте. Потом оказалось, что их упаковали без нас и фактически повели на то место, откуда транспорт уже с колонии отправляется. И там мы увидели, что стоит микроавтобус, люди в балаклавах и собака. И, в общем, мы поняли, что это никакое не освобождение из тех, что у нас состоялись. Несколько было таких горсточек женщин, мужчин, которые подписывал президент Беларуси, и это все освещало телевидение, что подписали столько-то женщин, столько мужчин, и их, освобождали. Такого ничего не было. Это было абсолютно непонятно чем, поэтому мы, в принципе, не знали, нас освободили или нас везут куда-то там на Калядичи, опять у нас другое какое-то дело. Мы ничего не знали. Но самое неприятное было то, что понимаете, когда меня в 22-м году задерживали, это была классика, как любят говорить люди, которые через это прошли, мордой в пол. То есть ко мне приходит СОБР в каком-то невероятном количестве, которое даже не помещается в моей однокомнатной квартирке. Стучит в дверь и говорит, что сейчас вышибем дверь. Я открываю сразу на пол, прикрываю голову, они топчутся по мне, потому что бедняги, им даже негде, они же должны это все пройти туда. И дальше идет уже классическое задержание, составление там этих всех бумаг, что изъято, что не изъято, найдено, не найдено и так далее. Гэта была палізняволеная Наталья Дуліна. Яна праз некалькі гадзінаў па вызваленні расказвала карэспандэнтам «Свабоды», што адбывалася ў гэты дзень, а таксама пра тое, як яе арыштоўвалі. І у нас аднавілася сувязь з Андрэем Стрыжаком. І маё пытанне такое, людзі, у тым ліку Наталья Дуліна зараз расказвала, што яна практычна без всяго адна прыехала ў краіну. У яе няма нават і дакументаў пра зняволенне, дакументаў пра вызваленне, у яе няма з сабой ніякіх рэчаў. Што азначае для палізняволеных, якія рознага ўзросту, у розным фізычным стане, з розным станам здароўя. Што азначае пачаць жыццё з нуля у новай краіне? Што ім патрэбна ў такой сітуацыі адразу і што ім патрэбна ў доўгатэрміновай перспектыве? Калі казаць конкретно про гэтую ситуацию, калі люди после вызвалення гвалтоўна дэпартуюцца з краіны, а по-іншаму гэта мне і не назовешь, гэтаму есть значение і ановское, это калі держава альбо форсируе, альбо прымусова фізычна выдваряе людей со своей территории, то тут, конечно, все значно ускладняется, бо калі человек выходит з турмы, он все-таки выходит звычайно, где яго сустракаюць сваякі, блізкія, калі у человека яны ёсць, ён можа нейкім чынам спрабаваць будаваць сваё жыццё, хаця першыя нейкія крокі рабіць у Беларусі, дзе больш-менш яшчэ штосьці зразумела, дзе хаця б мова тая ж самая, дзе можна паспрабаваць аднавіць дакументы, як ужо было сказано, і все астатняе. Людзей, якіх проста ў мікрааўтобусе вывезлі і перадалі іншай краіне, ясна, што зусім іншага аб'ёма праблемы, аб'ёмы задачы стаяць. Это ў першую чаргу легалізацыя, гэта рэабілітацыя, гэта вывучэнне мовы, гэта спроба пачаць новае жыццё ў новым месцы. І тут, канешне, на дапамогу прыходзяць розныя структуры, такія ў ліку, як і моя, і мы аказваем гэтую разовую дапамогу. Але, безумоўна, пабудаваць чалавеку новае жыццё са старту ні адна арганізацыя не зможа. Это пытанне выдаткаў дзяржаўнага ўзроўню. На жаль, у нас сваёй дзяржавы няма, бюджэтаў дзяржаўных няма такіх аб'ёмах. Таму працуем з тым, што ёсць, дапамагаем як можам, адкрываем зборы для гэтых людзей, з большай часткай тых, хто выйшаў
У нас зараз уже ёсць контакт, ідзе зараз падрыхтоўка выплат разовых, байцоў выплачвае 1000 евро кожнаму і кожнай, хто вызваляецца з турмаў. Канешне, гэтай сумы недастаткова, яшчэ раз паўтару, для пабудовы новага жыцця, але гэта такая нейкая мінімальная страхоўка, якую можна атрымаць тут і зараз. Гэта дастаткова хуткія грошы. Таксама адкрываем зборы, і я думаю, што на днях, заўтра, паслязаўтра у нас уже будуць першыя зборы на гэтую групу вызваленых з іх гісторыямі, з заклікам ім дапамагчы. Ну, як я уже сказала, у палітвязняў не засталося і дакументаў пра прысуды. Ну, прынамсі, Ігор Карней, Наталя Доліна пра гэта расказвалі свабодзе. Не маю папераў, сведчанняў пра то, якім чынам яны выйшлі на свабоду, што яны вызваленыя, праз што. Яны маюць толькі пашпарты з сабой. Гэта такія гучныя гісторыі, у дадзеным выпадку яны не патрабуюць вялікага пацверджання, але гэта можа паўтарыцца, гэтая сітуацыя, і наколькі адсутнасць гэтых дакументаў можа ускладніць працэс легалізацыі. Ну, фактычна тут комплекс розных мераў прымяняецца для верыфікацыі тых ці іншых кейсаў. Безумоўна, ёсць сам факт прысуда, ёсць маніторынгавыя групы, якія фіксуюць тыя ці іншыя падзеі ў беларускіх судах, ёсць розныя магчымасці верыфікаваць, што чалавек насамрэч сядзеў. Так что я не думаю, что гэта надта великая проблема на сённяшні дзень, верификация палізняволеных менавіта с сутачнікамі, с людьми, якія подвергліся пераследу альбо были звольненыя за палітычную позицию. Там, конечно, значна складаней. А вось з палітвязнями все-таки простей. И по великим рахунку уже адпрацаваная система, якая дазваляе дастаткова хутка і з великай долей верагоднасці ідэнтыфікаваць таких людей. І тут у гэтым пункце ні ў нас, ні ў дзяржаўных службаў суседніх дзяржаў, якія якраз таки дапамагаюць з легалізацыяй, праблем маштабных не ўзнікае. Ну, яшчэ одна праблема. Палітвязні не маюць магчымасці прадаць маёмасць, якая засталася іх у Беларусі. Паколькі указам Лукашэнкі гэта можна зрабіць толькі калі ты знаходзішся ў Беларусі, калі ты зрабіў даверанасць, знаходзячыся ў Беларусі. Гэта азначае, што ім стала патрэбныя грошы на арэнду жытла. Ну, вы уже казалі, што байсол аказвае разавую дапамогу, але ёсць магчымасці у розных фондаў дапамогі, розных фондаў салідарнасці у гэтым дапамагчы, нейкая сталую арэнду жытла аплаціць, прынамсі, на паўгода, на год. Калі мы кажам пра абмежаванне на продаж маёмасці, то гэта не толькі палітвязняў тычыцца, это датычна сотняў тысяч людзей, якія з'ехалі з Беларусі і не могуць скарыстацца сваёй маёмасцю праз палітычныя прычыны. Тут ударыла па ўсіх адразу. Ясна, што па палітвязнях гэта б'е можа быць бальней за ўсё, бо людзі толькі выйшлі, у іх увогуле няма ніякага рэсурса. Калі мы кажам пра нейкія магчымасці з жытлом, то звычайна гэта выглядае так, што ёсць абмежаваныя рэсурсы, абмежаваныя бюджеты, якія дазваляюць нейкі час гэтым людзям даць магчымасць жыць у шэлтарах альбо у здымных кватэрах. І за гэты час мяркуецца, што у людзей будуць з'яўляцца нейкія больш сталыя магчымасці для таго, каб перасяліцца куды-небудзь, напрыклад, знайсці жытло, часам у складчыну, пачаць якімсьці чынам рэабілітавацца, пачынаць новае жыццё. Плюс медычная праграма, якая дазваляе нейкі час знаходзіцца ў тых жа санаторыях, нейкім чынам спрабаваць вырашаць пытання так. Калі мы кажам пра доўгатэрміновую арэнду, то гэта дастаткова складаная гісторыя, таму што гэта вялікія грошы, і тут на сённяшні дзень, наколькі я ведаю, для большасці палітвязняў такія магчымасці абмежаваныя. Таму вось асноўны адказ гэта шэлтар, з якім таксама вельмі шмат пытанняў розных узнікае, улічваючы там запоўненасць альбо псіхалагічную сумяшальнасць і несумяшальнасць людзей. І гэта адна з вялікіх праблем, безумоўна. Але яна закрываецца часткова персанальнымі зборамі. Амаль заўсёды людзі, якія выходзяць з турмаў, яны заяўляюцца ў гэтых сумах, якія збіраюць, таксама і сумы на жытло сабе. І разам з шэлтарамі атрымліваецца, што прыблізна дзесьці ад 4 до 6 до 8, часам до 10 месяцаў пражывання ў гэтых людзей ёсць. За гэты час ужо можна неяк спрабаваць наладзіць сваё жыццё ў новым месцы. Ну, яшчэ калі за мяжой аказаўся, пачынае жыццё з нуля чалавек 30 гадоў, это адна справа. Калі людзі перад пенсійнага ўзросту, то верагоднасць таго, што яны знойдуць працу, не вельмі вялікая. Гэта вельмі ўразлівыя групы людзей. Ці ёсць нейкія спецыяльныя праграмы дапамогі ўразлівым групам людзей, якраз якія ўжо ва ўзросце, якім не вельмі проста распачаць новае жыццё?
Чым далей мы працуем, тым больш складана знайсці грошы на нейкія менавіта праграмныя рэчы, калі ты паказваеш агульныя лічбы, колькасць людзей, якія прайшлі праз гэтай праграмы. Таму мы большасць вось такіх пытанняў стараемся вырашаць праз персанальныя зборы. Расказваючы пра гісторыю чалавека, расказваючы пра тое, што з ім адбылося, як складаецца ягоны лёс, і людзі дастаткова часта адгукаюцца гэтымі просьбамі дапамогі. Увогуле, прадпенсійны і пенсійны ўзрост – гэта велізарная праблема, велізарная задача, якая стаіць перад усімі, таму што незразумела, якім чынам забяспечыць увогуле гэтыя пенсіі, якім чынам пацвярджаць дакументальна тое, што чалавек адпрацаваў сваё жыццё, і хто яму ў выніку будзе плаціць пенсію. Бо дзяржава ў дадзенай сітуацыі, як і шмат у якіх, проста абстрагіравалася ад сваёй адказнасці ў дачыненні да людзей, якія не згодныя з дзяржаўнай палітыкай. І вось такія, я не ведаю, як гэта сказаць, гэта дзяржаўны падыход, гэта дзяржаўны цынізм, які проста пазбаўляе людзей магчымасці атрымаць свае пенсіі. І гэта вельмі складаная гісторыя. Яшчэ раз падкрэсліваю, што для таго, каб закрываць праблемы такіх маштабаў, патрэбныя дзяржаўныя магчымасці. Гэта патрэбныя грошы, роўныя дзяржаўным бюджэтам. Бо як выплачваць пенсіі тысячам і тысячам чалавек, якія выехалі з краіны і не могуць іх атрымліваць зараз. Нават калі мы кажам пра дзесяткі і сотні тых людзей, якія палізняволеныя выехалі з краіны, гэта таксама задача вельмі складаная. Бо рэсурсаў на гэта ніхто не выдзяляе, на пастаяннае пенсійнае забеспячэнне дакладна. І гэта вельмі моцнае, вострае, адкрытае пытанне на сённяшні дзень. Ну, яшчэ адна вялікая праблема – гэта разарваныя сем'і. Калі ў палітвязняў засталіся ў Беларусі вельмі блізкія людзі, яны могуць вырашыць застацца ў Беларусі, а могуць вырашыць выехаць і быць разам са сваім блізкім чалавекам. І гэта таксама складае праблемы, як атрымаць візу, як выехаць. У некаторых выпадках гэта можа быць нават небяспечна. Ці тут ёсць нейкія спосабы дапамогі сем'ям палізняволеных? На жаль, адным з асноўных інструментаў тут у нас ёсць магчымасць выезда ў адзін канец. Ясна, што людзі, якія трапляюць пад рэпрэсіі з-за таго, што яны сваякі палітвязняў, альбо, там, напрыклад, беларускіх добраахвотнікаў, яны часта да нас звяртаюцца па кансультацыі, і што ім далей рабіць, як ім далей жыць. Мы, канешне, калі людзі трапляюць у складаныя сітуацыі, у пераслед, раім узважваць рызыкі, якія перад імі стаяць, паказваем, якія практычныя гісторыі адбываюцца з людзьмі ў падобных сітуацыях, і людзі ўжо самі прымаюць рашэнне. Што датычна візаў для таго, каб адведаць людзей і вярнуцца назад у Беларусь, з гэтым з кожным днём робіцца ўсё цяжэй, таму што мы бачым, што беларускія дэ-факта ўлады ў Мінску павялічваюць свой ціск на прымежныя пытанні, маю на ўвазе інструменталізаваную міграцыю, калі людзей з ўсхода, з афрыканскіх краінаў проста гоняць на гэтую мяжу, і яны, канешне, не палепшаюць сітуацыю з міграцыйным пытаннем і стаўленнем да гэтага суседніх краінаў. Пакуль што ўдаецца больш-менш нармальна камунікаваць з Літвой, Польшай, ёсць механізмы атрымання такога кшталту візаў і з іншымі краінамі. У прынцыпе, усе, хто ў Беларусі жыве, ведаюць, што шэнгенская віза – гэта складаная задача, але не немагчымая. І таму людзі ездзяць усё роўна, неяк на свой страх і рызыку перасякаюць гэтую мяжу, вяртаюцца таксама дамоў, таму што, зразумела, што далёка не ўсе могуць пераехаць і пакінуць Беларусь. Так што мы стараемся тут дапамагаць у тых магчымасцях, якія ў нас ёсць, тыя кантакты, якія ў нас ёсць, задзейнічаць у гэтых сітуацыях. І скажу, што гэта задача не заўсёды лёгкая. Я яшчэ раз хацела запытацца, ясна, што канкрэтных сумаў не можа быць. Вы казалі пра разавую дапамогу каля 1000 еўра ці 1000 даляраў. Вот колькі грошай ацэніце патрэбна чалавеку, каб пачаць жыццё з нуля? У тым ліку і на рэабілітацыю, і на яму нейкае адзенне патрэбнае, і есці трэба, і жытло патрэбнае. Маглі б вы ацэніць гэтую суму так, на год, напрыклад? Гэта глыбока індывідуальнае пытанне, бо у кожнага чалавека свае запыты, свае памеры выдаткаў і свае патрэбы, калі мы кажам, напрыклад, пра здароўе. Таму тут складана неяк гэта ўсё ацэніць. Трэба глядзець на сярэднія пражыткавыя мінімум для тых краінаў, у якіх чалавек знаходіцца, плюс дадаць да гэтага тое, што у чалавека няма ўласнага жытла і, хутчэй за ўсё, няма стабільных крыніцаў заробку ў першы час, пакуль ён знаходіцца за мяжой. То я думаю, што трэба все-таки
хотів вернуцца да тых лічбаў, якія вядомыя. Гэта тыя лічбы, якія дазваляюць нашы рэсурсы аказваць дапамогу ў якіх памерах. 1000-разовая еўра, як я ўжо казаў, выплаты. Яна робіцца 2 разы. Першы раз, пакуль чалавек сядзіць, ягонай сям'і, калі яны звяртаюцца ў гэты момант да нас. Другі раз, калі чалавек выходзіць. Таксама чалавек мае права на адкрыццё персанальнага збора, сярэднія зборы на індывідуальнага палізняволенага, які выйшаў і выехаў. Сёння яны ляжаць у плашчыні паміж 2000 і 5000 еўра. Гэта тая сума, якую больш-менш рэальна сабраць вось такім нашым агульнабеларускім колам. Што яшчэ можа быць? Ёсць іншыя праграмы дапамогі, якія зараз ажыццяўляюцца нашымі партнёрамі ў поле. Яны разам складаюць розныя сумы. Хіба адна з самых вялікіх сумаў гэта тыя сумы, якія ідуць на медычную рэабілітацыю. Там бываюць розныя сітуацыі і, напрыклад, у выключных гісторыях, выключных сітуацыях магчыма і фінансаванне, і аплата нейкіх аперацый. Ёсць практыка па замене суставаў людзей, ёсць практыка па іншых аперацыях, якія праводзяцца. Ну, у любым выпадку медычная праграма таксама ёсць. І калі казаць пра дапамогу па шэлтарах, як я ўжо казаў, у розных шэлтарах розныя умовы, але ў сярэднім дзесьці 2-3 месяца, рэдка даўжэй людзі могуць там правесці. Так што людзі выходзяць не зусім у белы свет, людзі выходзяць не зусім на роўнае месца. Ёсць тыя рэсурсы, якія ёсць, арганізацыі, якія дапамагаюць. Зразумела, што новага жыцця яны вам не пабудуюць, мы не пабудуем за, там, не ведаю, за паўгады, але прынамсі гэта хоць нейкая такая страховка, хоць нейкія стартавыя умовы і стартавыя магчымасці для тых, хто пераехаў з ліку палітвязняў. Я хотела вас запытацца, калі, канешне, гэта адкрытая інфармацыя. Вядома, што дапамога байсол ідзе праз зборы, якія людзі ахвяруюць, і праз дапамогу донараў. Ну, у працэнтах якая частка ад людзей, а якая частка ад донараў, і, магчыма, вы нейкімі агульнымі лічбамі маглі б падзяліцца, якія гэта сумы? Ну, зараз значна павялічылася інстытуцыйная падтрымка, якая магчымая дзякуючы стварэнню міжнароднага гуманітарнага фонда. Гэта такая структура, якая створаная краінамі поўначы. У першую чаргу гэта Нарвегія, Данія, Швецыя, якія былі аднымі з першых, хто прыйшлі ў гэты фонд, і менавіта Нарвегія з'яўляецца аператарам гэтага фонда. Мая арганізацыя з'яўляецца адным з размеркавальнікам гэтай дапамогі. Вось якраз такі большая частка тых выплат у памеры 1000 еўра, якія мы зараз робім, яна робіцца праз міжнародны гуманітарны фонд з гэтых грошай. І я адчуваю себе дастаткова спакойна до конца года у гэтых выплатах. Это значит, што любая колькасць палізняволеных, якія будуць прыходзіць зараз па дапамогу да нас, яна атрымае гэтую дапамогу. Што будзе далей у 26-м годзе, пакуль пытанне адкрытае. Гэта звязана з рознымі тэхнічнымі момантамі. Ну і ўвогуле фандрейзінг, гэта значыцца пошук грошай, ён ніколі не спыняецца, і ніколі нельга быць упэўненым у тым, што ты на доўгі час імі забяспечаны. Гэта такая вось пастаянная гонка за рэсурсамі. На жаль, усе 5 год мы живем у гэтым рытме, што ты больш-менш разумееш, што ты можаш прапанаваць людзям і як дапамагчы прыблізна наступныя паўгады, год. Калі казаць пра абсалютныя лічбы, то это дастаткова вялікія лічбы ў гэтым годзе. Мы, я думаю, па колькасці выплат менавіта інстытуцыйных грошай будзем значна больш, чым у мінулым годзе даваць справаздачу, але ўжо на сённяшні дзень можна сказаць, што гэта больш за 250 тысяч еўра, больш за 250 кейсаў на сённяшні дзень апрацавана дзякуючы гэтым грошам. Мы пачалі супрацу з міжнародным гуманітарным фондам з восені 2024 і вось напрыканцы 25-го будзем даваць справаздачу пра агульную суму, якую ўдалося прыцягнуць дзякуючы гэтаму інструменту. Таксама хочацца сказаць дзякуй вялікі тым людзям, якія данацяць па-ранейшаму на агульны збор байсола. Якраз з яго таксама ідзе выплата такіх разовых выплат. Ну і падтрымліваюць персанальныя зборы, якія з'яўляюцца у нас на сайце. Вельмі важна тое, што вы праз гісторыю, персанальную гісторыю чалавека можете яго падтрымаць. Не ўсе могуць публічна казаць пра тое, што з імі адбываецца, асабліва тыя, хто яшчэ дагэтуль знаходзіцца ўнутры Беларусі. Таму мы адкрываем частку збораў ананімнымі. Яны ананімізуюцца такім чынам, каб чалавека нельга было пазнаць сілавікам. Робіцца з дапамогай штучнага інтэлекта фотаздымак, і такія зборы таксама ў нас з'яўляюцца. Так што, карыстаючыся магчымасцю, кожны з вас і кожная з вас можа быць
часткай гэтай сістэмы салідарнасці. Так што падтрымліваеце і праз байсол, і праз іншыя інструменты, калі у вас ёсць на гэта магчымасць. А наколькі бы ўплывала на працу байсол істотнае скарачэнне замежнай дапамогі, якое зрабіла адміністрацыя прэзідэнта Дональда Трампа? Фактычна наша сістэма была пабудаваная такім чынам. З 2020 года большую частку звонок. В 2020 годзе мы большую частку грошай, якія мы атрымлівалі, мы ад людзей, мы усе грошы, тыя, што прыходзілі ад людзей, мы выдаткоўвалі і выдаткоўваем на дапамогу персанальную, альбо разовую, альбо праз персанальныя зборы, яны даходзяць да людзей. Калі казаць пра тое, за што жыла каманда, за што жыў фонд, то гэта былі інстытуцыйныя грошы, якраз такі вось тая, я это называю просто крахом сістэмы дапамогі амерыканскай, тая сітуацыя, якая адбылася, яна прывяла да таго, што адбылося моцнае скарачэнне рэсурсаў на наше ўласнае існаванне, на тую працу, якую мы робім. Таму зараз вы бачыце значна больш розных заклікаў дапамагчы менавіта камандзе байсол, бачыце розныя механізмы, якія мы ўводзім паступова для таго, каб стабілізаваць нашу працу і зрабіць яе магчымай. Мы больш звяртаемся да вас па дапамогу і далей будзем звяртацца, і до конца года будзем вводзіць яшчэ новыя інструменты для таго, каб выраўняць і стабілізаваць працу нашай структуры. Таму калі казаць пра наўпроставую дапамогу людзям, то яна хутчэй расце дзякуючы такім інструментам, як міжнародны гуманітарны фонд. А калі мы кажам, напрыклад, пра нашыя ўласныя рэсурсы і магчымасці, то они скарачаюцца, і таму мы зараз тэрмінова перабудоўваем сваю сістэму самафінансавання. Ну, пры тым, што праца у вас не зменшаецца і каманда працуе, і любая праца патрабуе аплаты, то я разумею, наколькі складана ў такім жа самым тэмпе працаваць і з меншай колькасцю людзей, ці з меншай колькасцю рэсурсаў, тому што ніводная праца не павінна быць бясплатная. У меня такое пытанне яшчэ. Вы кажаце, што даволі ўпэўнена глядзіце на сітуацыю да канца году. Калі спраўдзіцца прагноз былога палітвязня Сергея Ціхановскага пра хуткае вызваленне ўсіх палітвязняў праз месяц, праз 2, праз 3 месяцы, мы не ведаем, адбудзецца гэта ці не адбудзецца. Это больш за 1000 чалавек. І калі гэтых людзей такім жа чынам дэпартуюць, выдвараць з краіны, ці вы уяўляеце гэты памер дапамогі, якая ім спатрэбіцца? Ну, калі выкарыстаць простую матэматыку, то 1000 чалавек памножыць на 1000 – гэта €1 000 000. І гэта той ресурс, які трэба будзе просто знайсці. І у мяне ёсць такі маркер. Калі я кажу ў нейкай фразе слова «проста», то гэта не проста. Ясна, што гэта будзе задача, што гэта будзе дастаткова вялікая для нас, дастаткова вялікім для нас выклікам, але ён не вырашальны, не вырашальны. Тут у чым сітуацыя? У тым, што чым больш яскравая і аднамомантная і вось такое вялікае здарэнне, тым больш увагі яно да сябе працягвае. Я думаю, што мы зараз працягваем кансультацыі з нашымі міжнароднымі партнёрамі для того, каб знайсці рэсурсы і на працягненне працы, у тым ліку і межах міжнароднага гуманітарнага фонда. І я думаю, што калі адбудзецца вось такое разовае вызваленне, і гэтыя людзі будуць дэпартаваныя прымусова, будуць знаходзіцца на тэрыторыях сумежных краінаў, то тады гэта будзе не толькі наша задача. Гэта будзе задача яшчэ і сумежных краінаў. Як зрабіць так, каб гэтыя людзі захавалі сваю стабільнасць і маглі неяк адаптавацца да жыцця, бо больш яны нікуды не паедуць, іх же назад у Беларусь не вышлеш, яны застануцца ў гэтых краінах і яны будуць якімсьці чынам адаптавацца і будаваць сваё новае жыццё. Так што гэта будзе ўжо супольная задача, супольныя рашэнні. Я думаю, што тая сістэма, якая зараз існуе, она, конечно, будзе адчуваць велізарны ціск, але у нас было і значна больш заяўнікаў. У 2020 годзе, напрыклад, мы такі стрэс-тэст прайшлі, што я думаю, што і гэтым разам мы справімся. Ну, в любым выпадку, конечно, з вашай дапамогай будзем звяртацца па гэтую дапамогу і да медыа, і да простых людзей, падключаць валанцёраў і працаваць з гэтым. У любым выпадку гэта будзе хутчэй добрая навіна, тому што людзі выйдуць на волю і больш не будуць падвяргацца катаванням, но астатнія задачы ўжо будзем з імі спраўляцца. Мы все глядзелі эту эмацыйную прэсавую канферэнцыю ў нядзелю. Як бы вы ацэнілі псіхалагічны, фізычны стан вызваленых палітвязняў, тых, каго мы бачылі?
Я думаю, што у той сітуацыі, якая зараз складаецца, вельмі важна паказваць і даваць магчымасць людзям выказвацца, калі яны хочуць у гэтай сітуацыі. Я адзначу, што далёка не ўсе, хто выйшлі з турмы, удзельнічалі ў гэтай прэсавай канферэнцыі. Гэта значыць, што людзі рабілі свой выбар, як удзельнічаць і не удзельнічаць, што там казаць і не казаць у гэтай гісторыі. І тое, што я бачу, канешне, гэта вельмі моцны псіхалагічны надрыў, што людзі прайшлі праз вельмі цяжкія выпрабаванні, і ім важна пра гэта гутарыць, важна пра гэта сказаць. І вось была велізарная дыскусія наконт таго, ці варта, ці не варта, ці добра, ці не добра тое, што гэта адбылося. Асобна абмяркоўвалі сітуацыю з тым, што Сергей Ціхановскі проста плакаў на гэтай прэс-канферэнцыі. Я лічу гэта проявлением чалавечнасці, і тое, што чалавек меў патрэбу ў тым, каб гэта зрабіць, каб гэта расказаць. І ясна, што ён зараз адчувае сябе не вельмі добра, ягоны псіхалагічны стан патрабуе большай увагі. Але яшчэ раз падкрэсліваю, чалавек сам прымае рашэнне за свае дзеянні. Я бачу, што ён уже актыўна ўключыўся в фармаванне інфармацыйнай палітыкі, у тым ліку па пытаннях палітзняволеных. Ну, я лічу, што на сённяшні дзень вяртанне Сергея Ціхановскага інфапрастору гэта дастаткова вялікі здабытак дэмакратычных сілаў. Паглядзім, як далей будзе развівацца сітуацыя, але на сённяшні дзень бачу, што адбыўся такі всплеск цікаўнасці да таго, што адбываецца. Бо Сергей шмат чаго распавядае і дастаткова харызматычны спікер, так што я думаю, што наша інфапрастора дакладна ажывіцца. Які час патрэбны былому палітвязню на рэабілітацыю, ну, натуральна, в залежнасці ад тэрміну, ад умоваў зняволення, і ці магчыма цалкам акрыяць пасля такой траўмы? Усё вельмі індывідуальна, усё вельмі залежыць ад таго, як чалавек сябе пачувае, як ён увогуле пабудаваны як асоба. Некаторыя людзі, выходзячы з турмаў, літаральна праз некалькі тыдняў пачынаюць ужо шукаць працу, займацца неяк уладкаваннем свайго жыцця. Некаторым людзям гэта не ўдаецца зрабіць і праз паўгады пасля таго, як яны выйшлі з турмы. Велізарная праблема, велізарны выклік у тым, што, напрыклад, людзі, якія пераязджаюць у Польшу ці ў Літву, ці ў іншыя краіны, яны прыязджаюць до нас фактычна такімі капсуламі часу, дастаткова часта. Гэта людзі, якія закапсуліраваліся там у 20-м годзе, альбо ў 21-м, альбо калі іх там арыштоўвалі. І для таго, каб адаптавацца да новых умоваў, ім трэба дастаткова шмат часу, і іх псіхікі, і іх целу таксама. Таму я могу сказаць, што вельмі по-рознаму. Есть людзі, якія адаптуюцца хутка, есть якія не хутка, і ёсць тыя, хто, на жаль, трапляе ў пасткі розных залежнасцяў, гэта і наркатычная, і алкагольная залежнасць. І з гэтымі людзьмі дастаткова складана штосьці зрабіць, таму што, ну, яшчэ раз падкрэсліваю, няма нашай спецыяльнай сістэмы медычнага забеспячэння альбо там рэсацыялізацыі, рэабілітацыі палізняволеных комплекснай, бо яна павінна існаваць у межах дзяржаўных інстытуцый, у межах дзяржаўных інструментаў. І ў гэтым-то і праблема, што тых бюджэтаў, якія ў нас ёсць, ніколі не хопіць на той, каб людзей аднаўляць паўнавартасна. Можаце пачытаць інтэрв'ю Юрыя Зінковіча, амерыканскага грамадзяніна, вызваленага з беларускай турмы, і ён там дастаткова падрабязна апісвае, як яго рэабілітуюць, як рэабілітуе яго дзяржава ЗША, і колькі ресурсаў на гэта на ўсё трэба. Мы, канешне, маем абсолютно непараўнальныя ресурсы з гэтымі бюджэтамі, і таму ўсё роўна, на жаль, будуць сітуацыі, калі кагосьці з гэтых людзей мы не зможам уратаваць нават пасля таго, як яны выйшлі. І гэта прыкра, але гэта тое жыццё, з якім мы сутыкаемся штодня. От по-рознаму працуюць розныя зборы байсол, некаторыя не набіраюць патрэбную суму, некаторыя вельмі хутка набіраюць, як у выпадку са Святланай Курс недавно. Чаму так адбываецца? Якія заканамернасці? Вот калі салідарнасць працуе, а калі яе недастаткова? Донат – гэта заўсёды эмоцыя. Донат – гэта заўсёды нейкая спантанная рэакцыя на тое, што адбываецца з чалавекам. Калі, напрыклад, мы берем нейкіх знакамітых людзей, і ўсё, што з імі адбываецца, у людзей выклікае значна больш эмпатыі, таму што, напрыклад, калі вы донаціце сваёй любімай пісьменніцы, вы донаціце чалавеку, які даў вам кнігу, якая на вас прывяла ўздзеянне, якая запомнілася вам і неяк паўплывала на жыццё. Калі вы бачыце збор ананімны чалавека, якога не ведаеце і ўвогуле не разумееце ўсіх ягоных перажыванняў і хто ён і што ён, ясна, што ўзровень эмпатыі будзе значна ніжэйшы.
Я вельмі рады таму, што ў нас ужо ёсць касцяк донараў, якія робяць данаты, разумеючы важнасць падтрымліваць і тых, хто невядомы таксама. І таму ўсё-таки я павінны сказаць, што мы для сябе лічым так, што калі данат сабраў не менш за 1000 евро, то гэта ўжо паспяховы збор. Бо гэта сума, якая ўжо дазваляе хоць штосьці зрабіць за яе, это ўжо можна зняць і пакой там на некалькі месяцаў наперад і неяк стабілізавацца хаця б мінімальна ў жыцці. І такіх збораў, якія збіраюць менш за 1000, у нас рэальна адзінкі апошнім часам. Ясна, што зборы, якія маюць патрэбу ў большых сумах, 2, 3, 5, 10 тысяч евро, сабраць не заўсёды лёгка, асабліва калі гутарка ідзе пра нейкіх незнаёмых, незнакамітых людзей. Але мы робім усё і выкарыстоўваем все інструменты, якія маем, у тым ліку і медыйныя інструменты, для таго, каб прыцягваць увагу да ўсіх збораў, якія знаходзяцца у нас на пляцоўцы. Бо яны праходзяць верыфікацыю, мы ведаем гісторыі гэтых людзей, мы вывучаем іх дакументы, мы разумеем, якім чынам лепш падаць гэтую гісторыю так, каб яна сабралася. Так што наш інструмент гэта не проста пляцоўка, на якой размяшчаюцца зборы, гэта яшчэ і суправаджэнне іх, конечно ж. Мы таксама зацікаўлены тым, каб гэтыя людзі атрымалі дапамогу і робім все для гэтага. І удзячныя тым, хто удзельнічае ў гэтых зборах. А маглі б вы, карыстаючыся магчымасцю, расказаць пра найбольш важныя зборы, якія цяпер вядзе Байсол? 20 хвілін таму, перад самым пачаткам нашага эфіру, мы разместілі збор на гамельчаніна, хлопца-татуіроўшчыка, які пераехаў у Варшаву і з-за праблем з сэрцам стаў у сітуацыю, якой сэрца проста трэба мяняць. На шчасце, польская дзяржава памяняла яму сэрца і знайшлі донара, але сёння ў яго такая сітуацыя. Ён палітычна рэпрэсаваны, не можа вярнуцца ў Беларусь ніяк, але і не можа працаваць, таму што пэўны час орган павінны прыжыцца, і ён вельмі чуллівы да новых інфекцый і ўсяго астатняга, і недавно літаральна загрымеў зноў у шпіталь, у рэанімацыю, таму што перанёс хваробу незвязаную з перасадкай сэрца. Карацей, вось паміж жыццём і смерцю чалавек знаходзіцца. І вось мы адкрылі для яго збор, для таго, каб ён мог сабраць сабе суму дастатковую для таго, каб жыць у нейкім хостэле ці ў нейкай кватэры в асобным пакоі і менш камунікаваць з іншымі людзьмі і пачаць заняцца сваёй рэабілітацыяй і самае галоўнае аднаўленнем дакументаў. Бо пакуль ён хварэў, пакуль ляжаў у шпіталях, у яго выйшлі тэрміны дзеяння ўсіх дакументаў. І вось такая сітуацыя ў чалавека. І такія гісторыі да нас прыходзяць амаль штодня. На днях у нас будут открываться сборы для вызволенных з апошняй партии, тых, хто якраз были с Сергеем Тихановским вызволены. Мы поступова збираем информацию, працуем з людьми, так что таксама не пропустите гэтыя зборы. Вось это тое, на кого хотелось бы притягнуть увагу, потому что это вось, литерально свежее, тое, что у нас зараз з'является на сайте. Заходите на baysol.org, глядите, читайте истории людей, обовязково падтрымлівайце их. Андрей, дзякуй вялікі, што знайшлі час для Свабоды прэміум, для нашага піку свабоды, і пра тое, што расказалі пра вашу вельмі важную працу, пра самыя розныя аспекты дапамогі палітвязням і іх блізкім. Мы гаварылі з сузаснавальнікам фонду салідарнасці Байсол Андрэем Стрыжаком. Дзякуй. А цяпер я прапаную працягнуць глядзець гісторыю, якую 21 жніўня запісалі журналісты Свабоды. Яны пагутарылі адразу па вызваленні з 4 палітвязнямі былой выкладчыцы Наталіі Дулінай. Вы ўжо паглядзелі гэты фрагмент. Давайте паглядзім цяпер размову журналістам Ігорам Карнеем, бізнэсоўцам Сергеем Шэлегам і фігурантам справы Саюза беларускага нацыянальнага шчыта Кірылам Балахонавым. Што знаходжуся зараз не ў калоніі нумар 20, што каля Мазара. Это абсолютная нечаканасць, бо падзеі развіваліся так, што цяжка было спрагназаваць, што літаральна праз суткі это будзе зусім іншы антураж, зусім іншая краіна, нават не тое, што раён Беларусь. 20 раніцай выклікалі на Ператрус. В прынцыпе, гэта для мяне азначала тое, што я ўжо задоўга знаходжуся на умоўнай волі, тому што ўжо быць у атрадзе пад небам, а не на ШИЗа, так званым штрафным изолятары ці памяшканні камернага тыпу, гэта ўжо для палітычных, для профілактычнага ўліку нумар 10 азначае, што ўжо шмат пабыў без заезда на ШИЗа.
Ну, я таки арыентаваўся, што хутчэй за ўсё это будзе проста чарговы тэрмін на сутках. Ну, такі вот глыбокі дагляд гэтых рэчаў зрабілі, потым мяне пасадзілі ў адстойнік. Я там прабыў до 4 гадзін, потым быў паўторны яшчэ ператрус, і зноў на гадзіну адправілі ў той самы адстойнік, а ў 5 гадзін вечара ўжо прыехалі людзі, такія цывільнага выгляду. В прынцыпе, ўжо было зразумела, што гэта супрацоўнікі КДБ, якія, атрымаўшы пакет ад адміністрацыі, пасадзілі ў машыну і павезлі ў бок сталіцы. Ну, так я прыкладна даведаваўся, так здагадваўся, таму што традыцыйна ўжо у гэтых супрацоўнікаў метода такая, што мяшок на галаву, кайданкі, само сабой. І вось праз 3,5 гадзіны даехалі мы да КДБ, і там ужо чакалі засялення ў камеру. Было ўжо 10 чалавек. Вот я 10-й, іх нават не кармілі спецыяльна, чакалі ўжо, пакуль пацягнуцца ўсе. І здагадкі, натуральна, розныя маглі быць. Ці збіраюць там, можа, дадаць тэрмін, можна там перавесці ў іншую калонію. Абсалютна былі розныя варыянты, прагнозы. Натуральна, дзесьці фігуравала і спадзяванне, што, магчыма, вось гэта так званая лібералізацыя, якая там чакалася ўжо даволі даўно, настала, і мы там сярод першых, хто прэтэндуе на нейкі там ці абмен, ці вызваленне, ці яшчэ штось. Тым не менш, да сённяшняй раніцы, ось да 21-го, нічого не было зразумела. Але ось раніцай, в прынцыпе, нас усіх па адным выводзілі ўжо, вярталі рэчы, зноў жа пасадзілі ў мікрааўтобус, мяхі на галаву, кайданкі на рукі, і паехалі. І, в прынцыпе, ўжо каля мяжы быў перавод у іншы аўтобус, тоже дыпламатычны. І, в прынцыпе, тады ўжо стала зразумела, што мы без усялякіх там транзітных прыпынкаў выпраўляемся ўжо ў бок Літвы. І вось такім чынам, абсалютна неспадзявана, абсалютна было вялікім сюрпрызам тое, што перайшлі бесперашкодна мяжу і цяпер знаходзімся ўжо у бяспечным месцы. За гэта вялікі дзякуй усім людзям, хто клапаціўся, хто быў салідарны ўвесь гэты час, тому што сапраўды стаўленне да апанентаў рэжыму, там у Беларусі у пенітэнцыярнай сістэме такое досыць жорсткае, і кожны, хто лічыцца летні ворагам народу, ён сапраўды нясе на сабе усю ношу вось такіх сапраўды, як у тым войску, цягатаў і пазбаўленняў. Але тым не менш, зараз новы перыяд, адаптацыя нейкая ўсё будзе патрэбная. І яшчэ раз падзяка усім людзям, хто цягам усяго гэтага часу выказваў падтрымку, в асноўным на словах, тому што всякае ліставанне, всякае кантакты з гэтым светам абмежаваныя, наколькі магчыма. І дзякую яшчэ раз за тое, што былі побач. 20 числа я вышел, как всегда, на промзону. В 9:30 за мной прибежали, сказали, что собирайся, тебя куда-то отвозят спецэтапом. Все, мне дали 3 описи, закрыли в отстойнике, все со своими вещами. Все, мы там посидели до 2 часов, до часу. И после этого нас забрали в комитет госбезопасности. Все, отвезли на американку, пробыли там меньше 24 часов и выслали сюда. А Бабарику бачили? Нет. Бабарика все время сидит на ШИЗО ПКТ, и больше 2 лет он не появляется. Тихановского спустя 5 лет я даже не узнал. Я его помню еще в 2020 году, он был такой массивный. Сейчас просто ужас, что творится в колониях. Я до последнего не верил, что меня сейчас выпустят. Когда я вышел, я был в шоке. Когда приехал
в посольстве увидел американский флаг и, наверное, только тогда понял, что я действительно на свободе. Смешанные чувства. Я испытал и радость, и непонимание того, почему именно вызвали меня, почему не каких-то других людей. Это до сих пор для меня загадка остается. Ну а кто для вас, вот, кто первый шагу треба было выпустить? Тех, кто действительно в этом нуждается, как Бабарика, там, Лосик, Почобут, ну и другие медийные личности. Эстетика наших колоний, она такова, что невольно начинаешь ненавидеть самого себя, как такую тварь никчемную и ползущую. А тут люди свободные, расслабленные в какой-то мере, куда-то бегут по своим делам. И вот это, и в этом как бы проявление жизни, потому что этот порядок не свойственный, чуждый человеку. Все в одной одежде, все занимаются одними и теми же делами, все встают в одно и то же время, все это убивает индивидуальность. А тут сразу видно, что один человек отличается от другого. И это вот первое такое радостное ощущение от свободы, что свобода есть, и что, в общем-то, это то, что должно быть даровано человеку, и то, что он должен использовать для того, чтобы, ну, как-то поприсутствовать в этом мире. Ну от, калі можете трошки про затримання ваше, бо, наколькі відомо, вас затримали за донат? Да. Да. Как это отбывалось? Я вернулся из Литвы, где провел Друскинкай несколько дней. И утром ко мне пришли очень вежливые ребята. Все было так, без эксцессов, мягко говоря. Но как бы осознание того, что я надолго покидаю привычное семейное окружение, вот из такой расслабленной, можно сказать, туристической атмосферы, и сразу на Окрестино. Вот, так что да. Ну, я находился в исправительной колонии номер 1, но отбывалось очень прозаично, то есть звонок, сообщение активу отряда о том, что я должен через час быть на КП со всеми вещами. И все. Это все было очень неожиданно, никто не знал. Так что на фоне вот такого обычного дня вдруг случилось для меня личное экстраординарное событие. Безусловно, знал о Сергее Тихановском. И, да, это производит впечатление, как будто прикоснулся к истории. Это былі відэасведчанні былых палітвязняў Сергея Шэлега, Кірыла Балахонава, Ігора Карнея праз некалькі гадзінаў пасля вызвалення, якія запісалі журналісты «Свабоды». Я, Ганна Союз, на гэтым развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.